Вітаю сябры, у гэтым відэа будзе пераказ рамана «Сэрца на далоні». Іван Шамякін пісаў гэты твор з 1960 па 63 год у час хрушчоўскай адлігі. Нагадаю, у 1956 годзе адбыўся 20-й з'езд партыі, на якім быў асуджаны культ асобы Сталіна, і пачалася рэабілітацыя нявінных ахвяр таталітарнага рэжыму. Падзеі ў рамане адбываюцца праз 6 год пасля 20-го з'езда. На пачатку твора пісьменнік і журналіст Кірыл Шыковіч гаворыць: адбыліся такія падзеі, пераварот у мазгах, у сэрцах. Пачынаецца ўсё з апісання сцэны абсалютнай сямейнай ідыліі. Доктар Антон Кузьміч Яраш стаіць на даху веранды, а ў небе над дачай лётаюць голубы. Яго сын Віктар назірае за птушкамі ў палявы бінокль. Яны ўпершыню ганяюць прывезеных на дачу голубоў. Жонка Яраша Галіна Адамаўна і жонка Шыковіча Валянціна Андрэевна сядзяць на лаўцы непадалёк. Валянціна ўслых захапляецца тым, як па-дзіцячы непасрэдна паводзіць сябе доктар. Галіна з жартам заўважае, што яна і прыраўнаваць можа. А Валя не сумняваецца і сапраўды можа. Свайго мужа, высокага і прыгожага асілка з каштанавымі валасамі, Галя раўнуе літаральна да кожнай жанчыны. Праз некаторы час з акна паддаша высунулася галава з скудлачанымі белымі валасамі і залысінамі. Гэта быў Кірыл Васильевич Шыковіч, знешне зусім не падобны на сябра. Антон стройны і падцягнуты, а Кірыла невысокі і з жывоцікам. Кірыла сказаў сябру, што ён чакае ў госці старшыню гарсавета Сямёна Парфёновича Гукана. Запрасіў яго для душэўнай размовы. 10 год таму Шыковіч і Гукан разам напісалі і выдалі кнігу пра дзейнасць падполля ў гады Вялікай Адчыннай вайны. Пасля таго, як кніга ўбачыла свет, малады лекар Антон Яраш напісаў журналісту ліст, у якім папракнуў аўтараў. Яны не назвалі імёны многіх сапраўдных герояў, крыўдна за баявых таварышаў. Яраш таксама быў падпольшчыкам у вайну. А затым здарылася так, што Яраш і Шыковіч пасябравалі. Мінулі гады, змяніўся час, і Кірыл Шыковіч падумаў, а ці не вярнуцца да тэмы падполля зараз і расказаць тое, што тады так і засталося нерасказаным. Але ці падтрымлівае новыя ідэі старшыня гарсавета Гукан, і ці будзе ён згодны перапісаць кнігу. І Шыковіч запрасіў Гукана на дачу, каб пагутарыць з ім у нефармальнай абстаноўцы. Між тым Яраш не думаў, што варта зноў вырашыць мінулае, і на першы погляд гэта падаецца дзіўным, таму што менавіта Антон Яраш у свой час першым раскрытыкаваў кнігу, напісаную Шыковічам літаральна пад дыктоўку Гукана. Але на самай справе Яраш добра разумеў, што гаворка ідзе пра лёсы людзей, і перасэнсаваць падзеі мінулага дзеля праўды і справядлівасці – гэта добрая мэта. Але калі атрымаецца так, што ён проста попсуюць нервы апаненту, таму ж Гукану, то навошта гэта патрэбна? У цэлым Яраш добра адносіўся да Гукана. Ён лічыў, што чалавек добра ваяваў і працаваў. Адным словам, Яраш пакуль не бачыў дастаткова важкай прычыны, каб зноў вяртацца да тэмы падполля. Але такая прычына хутка з'явіцца. Запрошаны госць на абед не прыехаў. Калі ўсе сядалі за стол, Шыковіч абурыўся тым, што яго дачка Ірына не выйшла. Сказала, што перакусіла ўжо. І ў каго іх дзеці такімі выраслі эгаістамі? Запытаўся ён у жонкі. А тая, дарэчы, педагог па адукацыі, адказала: не чапляйся, дзеці як дзеці. Пасля абеду сябры пайшлі вудзіць рыбу, і там на беразе ракі сустрэлі Гукана. Ён стаяў над абрывам і, як ястраб, назіраў за паплаўком, закінутым у ваду. Старшыня гарсавета выбачыўся, што не прыехаў на абед, і сказаў, што збіраўся налавіць рыбы, а затым ужо са сваёй здабычай завітаць у госці. Пакуль вудзілі рыбу, Кірыла, які сядзеў побач з Гуканам, узгадаў, што ён зноў збіраецца вярнуцца да тэмы падполля. У планах напісаць дакументальную аповесць. Гукан запытаўся: гэта цябе анархіст Яраш падбухторыў? Шыковіч толькі пасмяяўся з таго, што Гукан назваў Яраша анархістам. Жартуе так старшыня, ці што? А затым яны накіраваліся на дачу, варылі там юшку, пасля сядзелі на верандзе, выпівалі, размаўлялі, закранулі ў размове тэму культа асобы. І Шыковіч успомніў, як Гукан прымушаў яго пісаць прыгожыя і паэтычныя лісты Сталіну. Ды і гэту кнігу пра падполле Шыковіч напісаў па ініцыятыве і пад татальным кантролем Гукана. На наступны дзень старшыня гарсавета ўзгадаў гэтую размову і падумаў, што Шыковіч паводзіў сябе з ім фамільярна, пачынае губляць дыстанцыю журналіста. Гэта ўжо вельмі дрэнна. Яго, Гукана, павінны паважаць, ён жа прадстаўнік улады. Дарэчы, і моладзь павінна паважаць старэйшых. Так Гукан падумаў, калі студэнт Кухараў, малады архітэктар, які завітаў да яго на прыём, назваў кансерватарам галоўнага архітэктара горада Гамбіцкага.
Кухараў прынёс паказаць старшыні гарсавета свой варыянт праекта новай планіроўкі аднаго з мікрараёнаў горада. І Гукану гэты праект нават спадабаўся. Але Гамбіцкі сказаў, што стыль не наш, заходні, а значыць не падыходзіць. Гукан жа паабяцаў студэнту, што яго праект будзе абмеркаваны на выканкаме, а магчыма, яго вынесуць нават на абмеркаванне грамадскасці. Тым часам лепшага хірурга ў горадзе Антона Яраша чакалі ў трэцяй бальніцы. Малады калега папрасіў яго пракансультаваць хворых. І Антон Яраш не змог адмовіцца, хоць і не любіў ён бываць у гэтай бальніцы. Усё з-за галоўнага ўрача Тамары Александраўны Гаецкай. Яны ведалі адзін аднаго даўно. Разам вучыліся ў медвучылішчы, потым разам паступалі ў інстытут, і ўжо тады Яраш вельмі падабаўся Гаецкай. Пасля вайны яна яго знайшла, але як не старалася, так і не змагла закахаць яго ў сябе. Тамара была не вельмі таленавітым лекарам, але прасоўвацца па кар'ернай лесвіцы яна пачала адразу ж. Заняла кіруючую пасаду ў аддзеле аховы здароўя і пайшло-паехала. Цяпер яна была галоўным урачом у трэцяй бальніцы. І па-ранейшаму дамагалася Яраша, хоць і сама ўжо даўно была замужам і сына мела. Пра гэтае заляцанне Тамары да яе мужа добра ведала Галіна, і яна ўсёй душой ненавідзела Гаецкую, пастаянна падазравала мужа, хоць Яраш як мог стараўся не даваць ніякай нагоды для рэўнасці. Тамара Гаецкая падпільнавала Яраша і гэтым разам, зацягнула яго ў кабінет і пачала горача прызнавацца яму ў каханні. Калі Яраш уцёк з кабінета і ўжо ішоў калідорамі тэрапеўтычнага аддзялення, ён у чарговы раз звярнуў увагу на непарадкі ў гэтай бальніцы. Хворыя ляжалі ў калідорах, паўсюль было брудна. Тамара аказалася не вельмі добрасумленным кіраўніком. А вось маладога доктара Мазіса Антон Яраш лічыў здольным хірургам і ніколі не адмаўляўся дапамагчы яму парадай. Гэтым разам сярод хворых, якіх ён кансультаваў, аказалася жанчына, якая выратавала яму жыццё падчас вайны. Яе звалі Зося Савіч, і Яраш не адразу яе пазнаў, а толькі пасля таго, як яна назвала яго падпольныя імёны – Кузьма і Віктар. Вяртаючыся на дачу на таксі, Антон Яраш усё ніяк не мог супакоіцца. Зося папрасіла, каб ён яе аперыраваў. Цяпер ён павінен быў уратаваць яе, зрабіць аперацыю на сэрца. Яраш адразу ж перавёз Зосю ў сваю клініку, дзе яе павінны былі рыхтаваць да аперацыі на працягу месяца. У той дзень, калі ён упершыню праз амаль 20 год сустрэў Зосю, якой даўно лічыў мёртвай, Яраш вярнуўся на дачу позна. Ён звярнуў увагу, што ў Шуковіча гарыць святло, як заўжды піша па начах. Падумаў, што Галіна, напэўна, ужо спіць. Але яна не спала, яна чакала мужа, каб закаціць яму дзікую сцэну рэўнасці. А пазней Яраш, стомлены усімі ўражаннямі гэтага незвычайнага дня, таксама высвятленнем адносін з жонкай, ніяк не мог заснуць. Ён выйшаў з дому, паклікаў Шыковіча прайсціся разам і паабяцаў яму, што раскажа адну гісторыю пра падполле. Падчас акупацыі Антон Яраш працаваў у пажарнай часці і вёў падпольную дзейнасць. У пажарнай часці яго ведалі як Кузьму Кляшча. Аднойчы ён заўважыў, што на працы за ім з цікаўнасцю назірае механік, агент гестапа Лотке. Ахвотна адпусціў Яраша на імяніны да прыяцеля. Аднак у гэты дзень Яраш збіраўся пайсці на сустрэчу, арганізаваную падпольшчыкамі. Яраш вырашыў перастрахавацца і нікуды ў той дзень не пайшоў, а са сваім таварышам па змаганню Паўлам Ганчаровым ён сустрэўся на наступны дзень. І Павел расказаў, што напярэдадні была аблава, некаторых арыштавалі. Павел таксама перадаў Ярашу, што для яго ёсць заданне, трэба знішчыць здрадніка, начальніка гарадской паліцыі Лучынскага. Яму вынесены ваенны прысуд. А потым Павел звярнуўся да Яраша з просьбай, калі раптам што здарыцца, паклапаціцца пра яго сына Тараса. У хуткім часе Яраш даведаўся, што Паўла арыштавалі, узялі таксама і яго жонку. Дзе шукаць Тараса, ён не ведаў. І таму пакуль не спяшаўся з выкананнем задання, бо тады знайсці хлопчыка будзе яшчэ больш складана. Магчыма, яму давядзецца знікнуць з горада. Праз 2 тыдні на гарадской плошчы на вачах у соцень людзей павешалі яго таварышаў-падпольшчыкаў, у тым ліку і Паўла. Перад смерцю Павел гучна прызваў усіх адпомсціць за іх, і за гэта атрымаў удар нагайкай ад начальніка паліцыі Лучынскага. Яраш прагнуў помсты і вырашыў, што першым ён заб'е Лучынскага, тым больш, што даўно павінен быў гэта зрабіць. У кабінеце начальніка паліцыі Яраш сказаў, што ён збіраецца папрасіцца да іх на службу, паліцаем хоча быць. Ён думаў, што проста уводзіў кабінет Лучынскага і застрэліць яго.
Але раптам у кабінеце ён звярнуў увагу на нагайку, тую самую, якой Лучынскі ударыў Паўла. І тады Яраш схапіў гэту нагайку, накінуў скураную пляцёнку на шыю Лучынскага і задушыў яго. На стале начальніка паліцыі Яраш пакінуў запіску з папярэджаннем, што ўсіх здраднікаў чакае смерць. Затым Яраш спакойна выйшаў з кабінета, развітаўся з сакратаркай, сказаў вартавому, што яго ўзялі ў паліцыю і шпарка пайшоў па вуліцы. Ён чуў, як зараўлі сірэны і загаўкалі аўчаркі. Каб не выдаць сябе, Яраш стараўся трымацца спакойна, але тут ён убачыў, што насустрач яму ідзе лодкі. Агент гестапа штосьці западозрыў. Ён прыпыніў Яраша, загадаў узняць рукі. З правай рукі Яраша выпала граната, якую ён увесь гэты час трымаў у кішэні, і асколкам параніла яму нагу. Затым Яраш ратаваўся, звярнуў у завулак, апынуўся перад домам свайго былога выкладчыка, вядомага ў горадзе доктара Савіча. Пасля таго, як немцы занялі горад, Савіча прызначылі кіраваць аддзелам барацьбы з эпідэміямі, і ўсе пачалі лічыць доктара здраднікам. Але Яраш чамусьці падсвядома спадзяваўся, што ў гэтым доме яго не выдадуць, а таму ён, ратуючыся ад пераследу, пралез у сад доктара Савіча. Там Яраш адразу ж убачыў дзяўчынку, якая карміла трусікаў у клетцы. Гэта была дачка доктара Зося Савіч. І Зося схавала Яраша ў пакоі нямецкага ўрача Грота, іх кватаранта. А сама пасля гэтага адразу ж знішчыла ўсе сляды Яраша растворам фармаліну. І каб дакладна збіць нямецкіх аўчарак са следу, яна выпусціла з клеткі трусоў і нават забіла аднаго. Сабакі, як толькі пачулі кроў, адразу ж кінуліся на жывёлін, і гестапаўцы не змаглі іх стрымаць. Неўзабаве немцы пакінулі дом, і затым Зося правяла Яраша на гарышча і дапамагла яму дастаць асколак гранаты з нагі. Доктар Савіч падняўся да Яраша на трэці дзень раніцай. Ён заўважыў, што дачка цягае бінты. Ён папрасіў свайго былога студэнта, а доктар пазнаў яго, паказаць рану. А затым Савіч заклікаў Яраша быць асцярожным. Ён перажываў за дачку, каб яна не трапіла ў бяду. Калі Яраш скончыў расказваць гэтую гісторыю Шыковічу, ужо развіднела, і ён прызнаўся сябру, чаму менавіта цяпер ён вырашыў падзяліцца гэтымі ўспамінамі. «Учора я спаткаў Зосю», – прамовіў Яраш. І тут жа дадаў. Яна хворая, і да аперацыі яе нельга турбаваць размовамі пра мінулае. А затым у рамане з'яўляюцца новыя персанажы. Сын Шыковіча – Славік і прыёмны сын Яраша – Тарас Ганчароў. Хлопцы сустрэліся на прывакзальнай плошчы. Тарас чакаў аўтобуса, каб дабрацца на дачу да бацькоў. Славік заўважыў Тараса, падышоў да яго і прапанаваў разам паабедаць у рэстаране. Славік прасіў Тараса заплаціць за абед, таму што ён галодны, а бацька яму прынцыпова грошай не дае. Аднак выявілася, што ў гэтым рэстаране Славік ведае ўсіх афіцыянтак, відаць, бываў тут не раз, ды і цікавіла яго больш не ежа, а выпіўка. У размове з Тарасам Славік шчыра прызнаўся, што і сам не ведае, чаго хоча ад жыцця. Бацька адмовіўся ўладкаваць яго інстытут, а цяпер Славік ужо і сам не ведае, ці варта яму ісці ў той інстытут, бо ніякага асаблівага таленту ў яго няма. Вось у Яраша дакладна ёсць талент, і Славік яго за гэта паважае. А пісьменнік Шыковіч, напэўна, таксама думае, што ён таленавіты. Але, здаецца, сын у гэтым не ўпэўнены. Неяк Славік узяўся прачытаць адну з аповесці свайго бацькі і ледзьве не заснуў. Славік гаворыць, назваўся пісьменнікам, дык і пішы, як Рэмарк, а інакш і брацца не трэба. Наеўшыся і напіўшыся за кошт Тараса, Славіку захацелася працягнуць банкет, і ён пачаў шукаць кампанію. І хутка знайшоў. У гарадскім парку ён сустрэў аднаго графамана, які марыў надрукаваць свае вершы ў газеце. Пратэкцыя сына Шыковіча магла б у гэтым дапамагчы. І ён шчодра пачаставаў маладога Шыковіча. Аднак Славіку хутка надоела кампанія гэтага графамана, і ён незаўважна уцёк, каб знайсці новыя прыгоды. У рэстаране гатэлі, міма якога праходзіў Славік, ён заўважыў, што вячэрае кампанія замежных турыстаў. І ён падумаў, чаму б яму не абмеркаваць з гэтымі замежнікамі некаторыя міжнародныя праблемы. Тады Славік пранік у рэстаран чорным ходам, таму што так не пускалі, і пачаў дакучаць гасцям п'янымі размовамі. Тыя сталі пасмейвацца са Славіка, што, канешне ж, абурыла маладога Шыковіча. Шпіёны, абазваў ён іх і прыгразіў англічанам атамнай бомбай. З гэтага інцыдэнта Славіку далі 10 сутак.
Пра прыгоды сына бацькі нічога не ведалі. Шыковіч цэлымі днямі працаваў у архіве, хацеў больш даведацца пра доктара Савіча. Сярод дакументаў ваеннага часу ён знайшоў адну цікавую запіску. У гэтай запісцы камісар партызанскага атрада непакоіўся за лёс нейкага доктара, але заставалася незразумелым, пра Савіча ідзе гаворка ці не. І тады Шыковіч вырашыў паразмаўляць з жывымі сведкамі і перш накіраваўся да Гукана, бо той таксама быў падпольшчыкам у гады вайны. Старшыня гарсавета падумаў, што Шыковіч прыйшоў за сынам прасіць. Але Шыковіч толькі ў кабінеце Гукана даведаўся, што яго сын падмятае ў парку дарожкі. Так адбывае тэрмін пакарання. Так і не запытаўшы, што канкрэтна учыніў яго сын, Шыковіч выйшаў з выканкама і накіраваўся ў рэдакцыю. А там яшчэ больш яму сапсаваў настрой адзін зайздросны калега і крывадушны чалавек па прозвішчы Рагойша, які упікнуў Шыковіча сынам. Намякнуў, што вядомы пісьменнік і журналіст дрэнна выхоўвае свайго сына. Кірыла не вытрымаў і выкінуў Рагойшу з кабінета. А затым Шыковіча выклікаў да сябе рэдактар. І ў кабінеце рэдактара быў таксама дырэктар тэлестуды Алексей Тукала. Яго Шыковіч лічыў сваім старым прыяцелем. Славіка да яго на тэлестудыю, дарэчы, уладкаваў. І вось цяпер Алексей Тукала даволі афіцыйным тонам сказаў Шыковічу, што яго сын Славік у іх на тэлестудыі асістэнтам аператара больш не працуе. Разам з Ярашам працавала аперацыйная сястра Маша Літвін. І Яраш давяраў ёй не толькі як прафесіяналу, але і як сябру. Аднойчы ён папрасіў яе наведацца да Зосі. Ён падумаў, што жанчыны маглі пасябраваць, і тады Зосі будзе не так адзінока. Але кантакт удалося наладзіць не адразу, а толькі пасля таго, як Яраш расказаў Машы трагічную гісторыю жыцця Зосі Савіч. І потым Маша пачала рэгулярна наведвацца да хворай. Сам Яраш стараўся не распытваць Зосю пра мінулае, не хацеў яе хваляваць. Але аднойчы, памятаючы просьбу Шыковіча, ён усё ж запытаў, ці можа ўспомніць Зося пра каго-небудзь, хто ў той час у вайну працаваў у інфекцыйнай бальніцы разам з яе бацькам. І Зося сказала, што яна памятае сястру нейкую Клаўдзію. Яна часта бывала ў іх дома. А вось якія прозвішча, гэтага Зося не ўспомніла. Сама Зося хацела больш даведацца пра Тараса, сына Паўла Ганчарова, якога яна таксама спрабавала знайсці тады па просьбе Яраша, але ў яе не атрымалася. На след хлопчыка выйшаў сам Антон Яраш пазней. І вось Зося запыталася ў Машы, ці знаёмая яна з Тарасам. А Маша ўзяла і папрасіла Яраша пазнаёміць яе са сваім прыёмным сынам. І Антон Яраш запрасіў Машу разам з сям'ёй доктара Майзеса прыехаць да яго на дачу. У госці чакалі таксама таварышаў па брыгадзе Тараса, які працаваў на станкабудаўнічым заводзе. Для вялікай кампаніі трэба было арганізаваць стол з рознымі стравамі. І Маша вызвалася дапамагчы гаспадыням на кухні. Галіна Адамаўна скоса паглядала на маладую госцю з вогненна-рудымі валасамі, як заўсёды раўнавала. А Валянціне Андрэевне Маша спадабалася. Тарас таксама зацікавіўся Машай. І калі на кухню ўвайшла Іра і убачыла, як Тарас глядзіць на Машу, яна кінула зняважлівы позірк на дзяўчыну. Іра, аказваецца, была даўно таемна закаханая ў Тараса, а цяпер з'явілася саперніца. Прыехаў Славік, толькі што завяршыўся тэрмін яго пакарання за п'яную выхадку ў рэстаране. Славік апусціўся перад маці на адно калена і папрасіў не злавацца на свайго сына шалапута. Маша са здзіўленнем глядзела на ўсё гэта, а Іра з усмешкай ведала свайго брата. А затым Славік заўважыў Машу, і некаторы час ён проста не мог паварушыцца. Затым ён сказаў, што Маша, напэўна, з Марса праляцела. Такіх, як яна, ён толькі ў сне бачыў. Маша не ведала, як на гэта рэагаваць, але Іра патлумачыла, што брат у яе крыўляка, а так ён нармальны. Славік сказаў Маше, што ён толькі што з турмы. Яго пасадзілі за тое, што ён адным замежным дурнем атамнай бомбай пагражаў. Ён сказаў, 10 сутак далі, але што за крывадушнасць, Маша? Я неяк ад смутку чытаў учарашнія газеты, дык там, страшна сказаць, гэтымі бомбамі направа і налева махаюць. У такім разе некаторым лордам і сэрам трэба было б даць па 10 гадоў, не менш. Тое, якія думкі выказвае яе сын, няхай сабе і жартам спужала Валянціну Андрэевну, а Славік працягваў свае разважанні. Махаюць тут бомбамі над усімі намі, і вы хочаце, каб я быў у захапленні ад гэтага света? Маці прызвала сына не быць песімістам. Яна сказала, што людзі жывуць, змагаюцца і многае перамагаюць, страх, дэспатызм, голад.
І нічога яны не перамаглі, сказаў Славік. Перамаглі ў адной вайне, каб распачаць другую, пасля якой застанецца толькі попел. І расказала, што Славік проста панікёр, але хлопец не пагадзіўся. Ён сказаў, што ўсе баяцца, нават бацька з Ярашам часам пра гэта размаўляюць. Маша і хацела бы ўставіць свае 5 капеек, але яна не ведала, што сказаць. Яна на такія тэмы усур'ёз ніколі і не разважала. Калегі на працы часам узгадвалі пра магчымасць ядзернай вайны, але гаварылі пра гэта больш з гумарам, а ў асноўным у яе акружэнні ўсіх цікавілі простыя жыццёвыя тэмы, каханне, заробак, кватэры. І тут Валянціна Андрэевна сказала, што асабіста яна верыць у чалавечы розум, а значыць, усё будзе добра. І тут Маша не стрымалася, прамовіла, што людзі не збіраюцца сябе хаваць, яны жывуць і будуць жыць. І на гэтым спрэчка пра рэальнасць атамнай вайны скончылася. Потым да Славіка падышоў бацька і з сарказмам запытаўся ў сына: «Ну, як герой нашага часу?» А Славік адказаў, што чартоўскі цікава ён правёў апошнія 10 дзён і параіў бацьку папрасіцца ў турму ў творчую камандзіроўку. Столькі сюжэтаў ён бы там раздабыў для сваіх будучых аповесцей. Сястра і маці пасмяяліся, а бацька лагодна сказаў: «Ну і балбатун ты няшчасны». За сталом Славік прыслухоўваўся да размоў, якія вяліся, і нічога яго не зацікавіла. Яму стала нудна, і ён вырашыў крыху пазабаўляцца. Падсунуўся да Машы, дакрануўся сваёй нагой да яе нагі. Маша строга паглядзела і адсунулася да Іры. А затым Яраш запытаўся ў моладзі, якая сядзела за сталом, што іх цікавіць, якія ў іх мары ў жыцці. І таварышы з брыгады Тараса адказалі, што яны мараць пра дзяўчат, пра роўнасць у грамадстве, пра шчаслівую будучыню пры камунізме. А калі ў Славіка запыталі, пра што ён марыць, той адказаў, што марыць у космас паляцець, каб маралісты не даставалі. Павісла няёмкая паўза, і Маша, каб падцягнуць увагу на сябе, гарэзліва сказала, што асабіста яна марыць выйсці замуж за добрага і разумнага чалавека і нарадзіць добрых і разумных дзяцей. Думала пажартаваць, а Славік прашаптаў ёй у вуха: «Хочаш, я зраблю табе дзіця?» і дакрануўся рукой да яе калена. І тут жа Маша пляснула яму па твары. Тады старэйшы Шыковіч павольна устаў за стала, паклікаў за сабой Славіка. А потым Кірыла садануў Славіку ў сківіцу, хоць дагэтуль ні разу яго не біў. Абед быў сапсаваны, мазіцы пачалі збірацца дадому, сябры Тараса таксама ўсталі з-за стала, а потым хтосьці з іх прапанаваў: «А давайце возьмем Славіка ў сваю брыгаду». Тарасу прапанова спадабалася. А што, можа, з гэтага і выйдзе што-небудзь, перавыхаваецца хлопец. Надышоў дзень аперацыі. У бальніцу прыехаў Кірыла Шыковіч, і яго правялі ў перадаперацыйную, дзе сядзелі такія ж назіральнікі, як ён, маладыя лекары, практыканты. А затым Яраш запрасіў Шыковіча прайсці ў аперацыйную, і журналіст крыху нясмела туды ўвайшоў. Потым санітары правялі хворую, і Шыковіч звярнуў увагу на тое, што гэтая 36гадовая жанчына была нават прыгожая. Кірыла Шыковіч бачыў Зосю Савіч упершыню, і ён здзівіўся, што яна аказалася менавіта такой, якой ён сабе яе ўяўляў увесь гэты месяц. Маленькая, звычайная з твару, спакутаваная жыццём і хваробай, і разам з тым прыгожая, хоць гэтая прыгажосць і не адразу кідалася ў вочы. А яшчэ мужная, гэта чыталася ў яе позірку. Затым да Зосі падключылі датчыкі апаратаў, наркоз падзейнічаў, і яна заснула. Кірыла Шыковіч усур'ёз спужаўся, калі ўбачыў скальпель у руцэ Яраша, і журналіст ужо амаль пашкадаваў, што ён сам напрасіўся прысутнічаць на аперацыі. Шыковіч зажмурыў вочы, а потым праз некаторы час расплюшчыў іх і ўбачыў жывое чалавечае сэрца. Жывое сэрца на далоні хірурга. Шыковіч накіраваўся да дзвярэй, адчыніў іх і страціў прытомнасць. Шыковіч не дачакаўся канца аперацыі, успомніў, што яго выклікалі на бюро гаркома. Па якім пытанні ён даведаўся ўжо на месцы, збіраліся прапясочыць за сына. Шыковіч не ведаў, што сказаць у сваё апраўданне. Заўважыў толькі, што сын яго ўжо выпраўляецца, вось уладкаваўся на станкабудаўнічы завод. «Паблатаю ці што?» – запытаўся Гукан, маючы на ўвазе, што брыгаду, у якую уладкаваўся Славік, узначальвае прыёмны сын Яраша Тарас Ганчароў. Шыковічу вынеслі вымову за дрэннае выхаванне сына. Але Кірылу больш хвалявала зараз зусім іншае. Яго цікавіла, як прайшла аперацыя і што там з Зосей. На наступны дзень пасля аперацыі Яраш асцярожна сказаў: «Здаецца, мы перамаглі».
І потым Шыковіч зноў вярнуўся да свайго журналісцкага расследавання. Тыдні 2 таму ён быў у КДБ, і там пагадзіліся ў спецархівах пашукаць дакументы ваеннага часу. Аказалася, што доктара Савіча абвінавачвалі ў тым, што ён заражаў людзей інфекцыйнымі захворваннямі. Гэта наводзіла на думку, што абвінавачанне супраць здрадніка Савіча проста выдумалі. Але быў у чэкістаў і яшчэ адзін больш пераканаўчы дакумент. Гэта заява самога доктара Савіча. І ў гэтай заяве ён заўпэўніў фашыстаў у тым, што ён абсалютна адданы новаму парадку. Аднак Шыковіч не звярнуў увагу на тое, што папка з дакументамі на доктара Савіча расшывалася і хтосьці выняў з яе адзін дакумент. Затым Шыковіч запытаўся ў вопытнага чэкіста капітана Сербановскага, што ён думае пра гэтую справу. І Сербановскі замест адказу падышоў да сейфа і дастаў адтуль адну запіску. Гэту запіску ён знайшоў, калі разбіраў судовыя матэрыялы на следчага паліцыі Хведара Швагерова. Яго судзілі ў 45-м. І вось хтосьці ў гэтай запісцы паведамляў Хведару, што, напэўна, доктар Савіч мае дачыненне да рабаўніцтва аптэчнага кіёска. Хутчэй за ўсё, Савіч звязаны з падпольшчыкамі. Тым часам Славік працаваў на заводзе і уліваўся ён у калектыў не без цяжкасцей. Час ад часу ў брыгадзе ўспыхвалі спрэчкі з-за Славіка. Але разам з тым хлопец пачынаў усведамляць, што яму падабаецца праца на заводзе. Тут было менш прытворства, крывадушнасці, не тое, што на тэлестудыі. А аднойчы дзень на заводзе пачаўся зусім незвычайна. Усе з самага ранку абмяркоўвалі новую праграму пабудовы камуністычнага грамадства, якая была толькі што апублікавана. Славік, вядома ж, не стаў чытаць усе 10 газетных палос, якія займала праграма, але некаторыя раздзелы ён усё ж прачытаў. І падумаў, што разумее ён пакуль вельмі мала, не для яго розуму. «Пачынаю здаваць пазіцыі пад націскам прапаганды», – падумаў Славік і згарнуў газету. А вечарам усе сабраліся на сход для абмеркавання гэтай праграмы, і Славік здзівіўся, што ўсе слухаюць прамоўцу уважліва. І сапраўды ім так цікава, ці што? І тут Шамякін піша, што Славік адчуў разумную сілу, якая не разбурае, а стварае. Працэс перавыхавання пачаўся. А Кірыл Шыковіч паехаў у адну далёкую вёску. Там ён, як вядомы пісьменнік, выступаў перад мясцовымі жыхарамі, расказваў ім сваё бачанне праграмы пабудовы камунізму. Але была ў яго яшчэ адна мэта. Ён збіраўся сустрэцца там з Клаўдзіяй Сухадол. Гэта медсястра, якая працавала падчас вайны ў інфекцыйнай бальніцы разам з доктарам Савічам. Дзе яна жыве цяпер, Шыковічу дапамог даведацца Яраш. Гэтую жанчыну ў вёсцы лічылі знахаркай, і мясцовае начальства не вельмі яе любіла. Яна разбіралася ў лекавых травах, збірала іх і так лячыла людзей. Шыковіча Клаўдзія Сухадол сустрэла няветліва, даведаўшыся, што ён з рэдакцыі. Але ўсё змянілася, як толькі Кірыл Шыковіч узгадаў імя доктара Сцяпана Савіча. Часткова гісторыю Клаўдзіі Сухадол Кірыл Шыковіч пераказаў у сваім артыкуле пад назвай «Хто такі доктар Савіч?». Гэты артыкул ён напісаў адразу ж пасля таго, як вярнуўся з паездкі. Калі ў горад прыйшлі немцы, у інфекцыйнай бальніцы заставаліся толькі доктар Савіч і сястра Сухадол, астатнія з'ехалі. Хворых заразных дзяцей, якія былі ў бальніцы, ніхто не хацеў эвакуіраваць, і доктар Савіч вырашыў, што ён не можа пакінуць сваіх пацыентаў. А праз некаторы час у бальніцу пачалі прывозіць сваіх хворых таксама і немцы. І ў той час, як увесь горад лічыў здраднікам доктара Савіча, ён на самай справе супрацоўнічаў з партызанамі і дапамагаў савецкім разведчыкам. Пасля вайны Клаўдзія Сухадол расказала аднаму высокаму начальніку, як усё было на самай справе. Тады яе уважліва выслухалі, а праз некалькі дзён звольнілі з бальніцы за супрацоўніцтва з фашыстамі. У сваім артыкуле Кірыл Шыковіч прыходзіў да высновы, што ў інфекцыйнай бальніцы, дзе працаваў доктар Савіч, падчас вайны дзейнічала падпольная група, пра якую дагэтуль не ўзгадвалася ні ў адным афіцыйным дакуменце. Ён спадзяваўся, што адгукнецца хтосьці з людзей, якія што-небудзь ведаюць пра гэта, але артыкул так і не надрукавалі. Вельмі адмоўна да гэтага артыкула паставіўся Гукан. Абураны, ён адразу ж пайшоў да сакратара гаркома Тарасава, хацеў пераканацца, што артыкул не будзе надрукаваны. Тарасаў папракнуў Гукана ў тым, што ён хоча прысвоіць сабе выключнае права даследаваць гарадскую падпольную дзейнасць. Няхай гэты Шыковіч праводзіць сваё расследаванне, каму яно пашкодзіць. Але Гукан зусім не быў зацікаўлены ў тым, каб Шыковіч працягваў сваю бурную дзейнасць. І на гэта была прычына, якая Тарасаў здагадваўся.
Менавіта Тарасаў дастаў з папкі той самы дакумент, адсутнасць якога Шыковіч не заўважыў, калі працаваў са справай доктара Савіча ў архівах КДБ. У 1945 годзе Гукан напісаў заяву ў органы дзяржаўнай бяспекі. І ў гэтай заяве ён паведамляў, што ў горад з Германіі вярнулася дачка здрадніка і фашысцкага прыслужніка доктара Савіча. Яшчэ ён паведамляў, што Савіч і сапраўды меў сувязі з падпольшчыкамі, але ён быў правакатарам, і ў выніку яго дзейнасці гінулі людзі, зрываліся адказныя аперацыі. Менавіта таму падпольная арганізацыя вынесла яму смяротны прысуд. А яшчэ ў гэтай заяве Гукан пісаў, што Зося мела сувязі з гітлераўскімі афіцэрамі, якія ўвесь час кватаравалі ў доме Савіча. Атрымлівалася, што з-за гэтай заявы Зося адразу ж з фашысцкага лагера трапіла ў лагер савецкі. Пасля аперацыі Зося Савіч паступова ішла на папраўку, і ёй нават часам здавалася, што яна зноў нарадзілася на свет. Пакуль яна ляжала ў бальніцы, Шыковіч і Яраш выбілі для яе кватэру, а таксама паклапаціліся, каб новае жытло было абстаўлена новай прыгожай мэбляй. Тут Маша дапамагла. Аднойчы Маша выйшла з бальніцы ў надзвычай добрым настроі. Свяціла жнівеньскае сонца, гуляць у парку было прыемна, вось толькі сумна адной. І яна ўспомніла пра Славіка і пра Тараса таксама. Падумала, што чамусьці ніхто з іх не праявіў ініцыятыву, не запрасіў яе на спатканне, а яна таемна спадзявалася. Гэты балбатон і нахабнік Славік яе зацікавіў. Яна падышла да тэлефоннай будкі, набрала нумар кватэры яго бацькі, трубку зняў Славік. А затым Маша змяніла голас і сказала, што ў парку яго чакае адна бабулька. Славік пажартаваў у адказ і прыйшоў на спатканне. А Маша зрабіла выгляд, што яна проста тут міма праходзіла. І, канешне ж, званіла яму не яна. А назаўтра шчаслівы Славік сказаў Тарасу, што ім Маша цікавілася. Ён выпадкова сустрэў дзяўчыну на вуліцы. І сябры ў брыгадзе пачалі падбухторваць Тарасу, каб ён патэлефанаваў Машы і запрасіў яе на канцэрт. І Тарас запрасіў, а Маша пагадзілася, нягледзячы на тое, што раней яна ўжо дамовілася са Славікам, што гэтым вечарам сустрэнецца з ім. І так Маша пачала сустракацца то з адным кавалерам, то з другім. З адным было цікава, з другім весела. Але аднойчы Славік раззлаваў Машу. Ён папрасіў пацалаваць край яе сукенкі, а сам укліншыў на тратуар, абняў за ногі і пацалаваў каленам. Маша потым некалькі дзён не адказвала на яго званкі. Славік засумаваў і вырашыў яе неяк вечарам падпільнаваць пад домам. І убачыў, як Маша цалуецца з Тарасам. Праз дзень Тарас і Славік паехалі на дачу. Славік прапанаваў разам схадзіць на паляванне. Як толькі яны адышліся, Славік сказаў Тарасу: «Давай страляцца». І пачуў адказ: «Ты што, дурань, дуэлянт мне знайшоўся». Тарас не адразу зразумеў, што Славік так дзіўна сябе паводзіць за Машы. Адным словам, Тарас паслаў Славіка, развярнуўся і пайшоў. Але Славік яго прыпыніў і заехаў у сківіцу. Ну і Тарас адказаў, а біў ён значна лепш. Аднойчы Яраш і Шыковіч завіталі да Зосі, якая жыла цяпер у новай кватэры разам з Машай. Яны спыталіся ў Зосі, ці ведае яна, як загінуў яе бацька. І вось што расказала Зося Савіч. Аднойчы вечарам яе бацька прыйшоў позна. І пасля вячэры ён падышоў да дачкі, якая мыла посуд на кухні, і прашаптаў, што зараз у іх садзе знаходзіцца адзін чалавек. Зося павінна была адкрыць акно ў сваім пакоі і схаваць гэтага чалавека, пакуль яе бацька будзе гуляць у шахматы разам з немцам, іх кватарантам Гротам. Зося ўсё так і зрабіла. І затым гэты невядомы чалавек, які назваўся дзядзькам Сажанем, некалькі дзён хаваўся ў іх доме. За ўвесь гэты час, як запомніла Зося, ён ні разу не падзякаваў ёй. Хіба толькі адзін раз, калі яна павіншавала яго са святам 1 мая. А яшчэ Зося запомніла, што ў гэтага дзядзькі Сажаня быў нейкі недобразычлівы позірк. Надышоў дзень, калі Зося павінна была вывесці гэтага дзядзьку Сажаня з дому патайнымі сцежкамі. Так папрасіў зрабіць яе бацька. А затым доктар Савіч загадаў дачцэ застацца на ноч у жонкі бургамістра. Зося больш не ўбачыла бацьку жывым. На наступны дзень немцы паведамілі, што на дом Савіча напалі партызаны. А як там было на самай справе, яна не ведае. Немцы пахавалі доктара Савіча з пашанай, а Зосю амаль адразу ж адвезлі ў гестапа. Там яе доўга дапытвалі, распытваліся, што за людзі наведвалі іх дом, з кім меў сувязь яе бацька. І нарэшце Зосю адправілі ў канцлагер. На наступны дзень пасля дуэлі Славік не прыйшоў на працу.
Хлопцы ў брыгадзе даведаліся, што здарылася, але яны вырашылі, што зробяць выгляд, быццам бы паверылі ў версію, што Тарас і Славік з матацыкла зваліліся. Калі Славік прыйшоў на завод, яны з Тарасам працягнулі адзін аднаму рукі, быццам бы нічога ніякага. Маша больш не сустракалася са Славікам, хоць той увесь час званіў і працягваў дамагацца спаткання. Урэшце Славік узяў і запрасіў на спатканне кранаўшчыцу Нінку, дзяўчыну, з якой яны дагэтуль увесь час сварыліся. Нінка спачатку вагалася, але потым пагадзілася, бо яе дагэтуль яшчэ ніхто нікуды не запрашаў. У канцы верасня было надзвычай цёпла, добра раслі грыбы, і Яраш ледзьве не кожны дзень бываў у лесе. Аднойчы Маша папрасіла яго ўзяць з сабой Зосю. Яраш падумаў, што жонка, канешне, раўнаваць будзе, калі даведаецца, але пагадзіўся з прапановай Машы. І вось калі яны з Машай і Зосяй вярталіся з лесу, Яраш заехаў на дачу і убачыў там санітарную машыну. Побач на лавачцы сядзелі Шыковіч, Гаецкая і яшчэ адна незнаёмая жанчына. Тамара завітала на дачу без запрашэння. Шыковіч быў там адзін, ён там працаваў. Гаецкая прапанавала выпіць віна, але Антон адмовіўся і амаль адразу ж ад'ехаў. А Гаецкая зацікавілася тым, хто такая Зося Савіч, і потым шмат чаго даведалася. І пра кватэру, і пра тое, што Яраш і Шыковіч час ад часу наведваюцца да Зосі і Машы. Што ж гэта атрымліваецца? Страшна падумаць, групавое маральнае разлажэнне? Плётка, якую пусціла Тамара Гаецкая, хутка разляцелася па ўсім горадзе. А затым пра рэгулярныя сустрэчы доктара Яраша з рыжай медсястрой і дачкой здрадніка Савіча Тамара сама расказала Галіне Адамаўне. Яна з'явілася да яе на працу, а Галіна была зубным доктарам, хоць сваю працу ў адрозненне ад мужа яна не любіла. І Галіна закаціла дома мужу грандыёзны скандал. Потым мужа і жонку неяк памірыла Валянціна Андрэевна, якая ў плётку ні на хвіліну не паверыла. Гукан, абмяркоўваючы плётку з Тарасавым, сказаў, што цяпер яму зразумела, чаму Шыковіч так дамагаецца, каб яго артыкул надрукавалі. Усё з-за сувязі Яраша з дачкой Савіча. Вось жа лухта, падумаў Тарасаў і адчуў, што Гукан зусім перастаў яму падабацца. Тым часам Кірыла Шыковіч працягваў пісаць сваю дакументальную аповесць. І ён ламаў галаву над пытаннем, навошта немцам спатрэбілася з падпольшчыка Савіча рабіць ахвяру партызанскай помсты. Адказ на гэтае пытанне яму дапамог знайсці супрацоўнік КДБ Сербановскі. Пераглядалася справа следчага паліцыі Швагерова, і вось што ён расказаў. Калі немцы даведаліся, што доктар Савіч мае сувязі з падпольшчыкамі, яны вырашылі ажыццявіць налёт на дом доктара. Якраз у дзень налёту ў доме хаваўся прадстаўнік партызанскага штаба. Савіч адстрэльваўся, былі забітыя 2 гестапаўцы, яшчэ 3 ці 4 раненыя. Застрэлілі Савіча, альбо ён застрэліў сябе сам, гэта дакладна невядома. Немцы аб'явілі, што Савіч быў забіты партызанамі. Чаму так? Адказ на гэтае пытанне просты. Калі б усе даведаліся, што доктар Савіч, кіраўнік гарадской управы, насамрэч актыўна змагаўся з акупантамі, гэта толькі ўзняло б дух падпольшчыкаў. Тым часам Славік ужо быў не рады, што ён вырашыў пазабаўляцца з кранаўшчыцай Нінкай. Месяц ён вадзіў яе ў тэатры і ў кіно, і Нінка, хоць і не вызначалася прыгажосцю, раптам паверыла, што і яна можа падабацца хлопцам. Аднойчы, калі яны выйшлі з кінатэатра, Славік прапанаваў зайсці да яго дадому. І Нінке было цікава паглядзець, як жыве вядомы пісьменнік. Яна пагадзілася. Дома нікога не было, яны выпілі крыху віна, патанцавалі, а потым Славік у працэсе танца быццам бы выпадкова кінуў дзяўчыну на канапу і пачаў яе цалаваць. У іх усё здарылася, і Славіку не тое, каб вельмі спадабалася. Ён паглядзеў на Нінку і падумаў, якая непрыгожая, а потым успомніў пра Машу і адразу ж пашкадаваў аб тым, што ў іх здарылася зараз з Нінкай. Затым Славік пачаў пазбягаць сустрэч з дзяўчынай, а яна то тут, то там яго падпільноўвала. І яны час ад часу ўсё роўна хадзілі ў кіно. І вось аднойчы ў адным кінатэатры яны сустрэліся з Тарасам і Машай. І Славік так сябе паводзіў, што Нінка адразу ж здагадалася, што ён закаханы ў Машу. У гэты ж вечар Тарас прапанаваў Машы выйсці за яго замуж, а дзяўчына папрасіла час падумаць да Новага года. Яна не сумнявалася, што Тарас будзе найлепшым мужам, але у яе з галавы не выходзіў Славік. А Нінка са Славікам больш не сустракалася, і, як казалі яе сяброўкі па інтэрнаце, ледзь не кожны дзень яна плакала ў падушку.
Артыкул Кірыла Шыковіча ўсё ж надрукавалі, і ён чакаў, што на яго адгукнецца хто-небудзь з вельмі важнай інфармацыяй, і таму Кірыла пакуль не дапісваў сваю аповесць. І вось аднойчы ў рэдакцыю завітаў нейкі чалавек, і ён запытаўся ў журналіста, чаму гэта ён у сваім артыкуле не раскрыў, хто такі Сажань. Кірыла адказаў: «Я не ведаю, хто такі Сажань». Гэты чалавек быццам бы не паверыў, не ведае, што гэта паважаны Сямён Парфёнович Гукан. Наведвальнік так і не назваў сваё прозвішча, нічога больш не патлумачыўшы, ён пайшоў з рэдакцыі. А Кірыла затым у архівах рэдакцыі знайшоў некалькі фотаздымкаў ваеннага часу і паказаў іх Зосе. Дачка Савіча пацвердзіла, што Гукан гэта і ёсць дзядзька Сажань. Кірыла Шыковіч вырашыў абмеркаваць толькі што выкрыты факт пра Гукана з Тарасавым. А далей у рамане падаецца дыялог, у якім няма ніводнай аўтарскай рэмаркі, але з першых рэплік становіцца зразумелым, што гэта размаўляюць між сабой Гукан і Тарасаў. Тарасаў пытаецца у Гукана, чаму ён, калі вярнуўся да партызан, не сказаў, у каго ён хаваўся. І старшыня гарсавета тлумачыць, што яму трэба было б даказваць, ды і дзіўна гэта, як ён хаваўся ў чалавека, якога потым забілі падпольшчыкі, а немцы спашана пахавалі. Час быў такі: паспрабуй даказаць, што ты не лысы. Гэта Тарасаў яшчэ мог зразумець, але ж данос на Зосю, якая яго выратавала, чаму Гукан гэта зрабіў. А Гукан адказаў, што ён не хацеў варушыць гэту старую гісторыю, давялося б зноў апраўдвацца, даказваць. Так і скажы, што ты баяўся згубіць партызанскую славу, кар'еру, адрэзу Тарасаў. І дадаў, што з гэтага моманту яму чамусьці не хочацца больш пры сустрэчы падаваць руку Гукану і тым больш разам працаваць. Такім чынам, пасля Новага года Гукан станавіўся пенсіянерам. Развітаўшыся з Тарасавым, Гукан блукаў па горадзе і нечакана сустрэў студэнта, таго самага маладога архітэктара, які летам завітаў да яго на прыём, каб паказаць свой праект забудовы гарадскога мікрараёна. І студэнт сказаў, што ён атрымаў першую прэмію за гэты праект на конкурсе ў Ленінградзе. Ён назваў Гукана кансерватарам, які спачатку так хваліў яго праект, а потым адхіліў. А ў Славіка з-за яго інтрыжкі з Нінкай узніклі сур'ёзныя праблемы ў брыгадзе. Таварышы заступіліся за дзяўчыну, хоць і не ведалі, што там між імі канкрэтна здарылася. Тарас паставіў Славіка перад выбарам. Калі сумленна паводзіў сябе ў адносінах да дзяўчыны, то прыходзь заўтра ў брыгаду і працуй як заўжды. А калі зрабіў подласці і не маеш мужнасці прызнацца, то і не з'яўляйся тут больш. На наступны дзень Славік на працу не пайшоў. Маці ён сказаў, што ў яго выхадны. Тады Валентина Андреевна попросила сына, каб за елкой сходил, бо хутка Новый год, а у іх дома елки няма. У горадзе Славік спаткаў Машу таксама з елкай, і дзяўчына сказала яму, каб выкінуў яе з галавы. Яна выходзіць замуж за Тараса. Агаломшаны Славік кінуў елку, а потым доўга блукаў па горадзе без усялякай мэты. Каля рэдакцыі ён заўважыў бацькаву машыну. У яго былі з сабой ключы, заўсёды з сабой насіў, каб пахваліцца перад сябрамі. Славік сеў за руль і паехаў куды-небудзь, далей ад усіх. Кірыла Шыковіч, убачыўшы, што на стаянцы няма яго аўтамабіля, падумаў, што яго скралі, звярнуўся ў міліцыю. Славік, убачыўшы за сабой пагоню, чамусьці захацеў яшчэ мацней націснуць на педаль газу. І некаторы час ён уцякаў, яго даганялі, а потым ён, спалохаўшыся, націснуў на тормоз. І аўтамабіль выйшаў з-пад кантролю. А прытомніў Славік ужо ў бальніцы, у яго быў пералом рукі і траўматычны шок. Ляжаў Славіка Яраш, побач былі маці і Маша. А праз дзень да яго прыйшла ўся брыгада, і хлопцы сказалі, што чакаюць Славіка на заводзе. А Галіна Адамаўна даведалася, што яе муж зноў наведваўся да Зосі. Упершыню ў жыцці яна сама сачыла за сваім мужам. Яраш і Шыковіч і сапраўды былі ў Зосі, каб сказаць, што яе чакае новае працоўнае месца бібліятэкаркі ў рэдакцыі. Галіна моцна пасварылася са сваім мужам і нават пачала пагражаць разводам. Але дзеці здолелі памірыць бацькоў. Пазней, перад самым Новым годам, Яраш зноў пабываў у Зосі, хацеў павіншаваць яе, прыехаў з падарункамі. Узрушаная Зося захацела падзякаваць яму пацалункам. Затым яна моўчкі павярнулася і пайшла ў пакой, а Антон Кузьміч ціха выйшаў з кватэры. Апошнім часам у сям'і Яраша ўсё стала наладжвацца. Здавалася, што муж і жонка канчаткова памірыліся. І ў адзін з першых дзён Новага года Яраш прыехаў дадому раней, чым звычайна. Жонка ўжо амаль накрыла на стол, і тут зазваніў тэлефон. Гэта была Маша. Яна прасіла Антона Яраша прыехаць зараз жа, штосьці з Зосей. Яраш паехаў, а праз гадзіну вярнуўся і сказаў Галіне:
Можаш радавацца, Зося з'ехала, куды невядома. Блізкіх у яе няма. Для Антона Зося пакінула ліст, у якім яна дзякавала яму за ўсё і пісала, што нядаўна даведалася, што у яго сям'і з-за яе непрыемнасці, і яна не хоча быць прычынай лішніх клопатаў, а таму ад'язджае. І не трэба яе шукаць, і хвалявацца за яе не трэба. Цяпер яна ведае, што навокал шмат добрых людзей, і ў такім свеце ёй хочацца жыць. А яшчэ ў лісце яна падзякавала Шыковічу за тое, што ён зрабіў для памяці яе бацькі. Галена подумала, што цяпер яна можа ўздыхнуць спакойна. А пазней вярнулася з катка іх дачка Наташа, і, убачыўшы бацькоў, якія мірна сядзелі за сталом і пілі шампанскае, яна ўзрадавалася, падбегла да іх, пачала абдымаць. Антон засмяяўся. І ён прапанаваў тост за добрых людзей. І пічы шампанскае, ён зноў падумаў: цікава, дзе цяпер Зося і куды яна паехала? І на гэтым завяршаецца раман «Сэрца на далоні». Ставце падабайкі і пакідайце каментарыі, а таксама глядзіце іншыя пераказы твораў Івана Шамякіна, якія ёсць на канале.